День добрый, панове! Мястечко Холопеничи, Крупский район, Минская область, Республика Беларусь. Вось мясцовая жыхарка, баба Рузеля, мне распавяла, што калісьці вось тут, на гэтым самым месцы, было вялізнае болото. А пасярод болота гэтага, значыцца, было возера і быў вір. Ну, а вір, кажа, яна быў якраз, дзе гэта жыве, дзе баба Ждановічка, во, там быў вір. Нагородзіў яе. Ну і вось жыла на гэтым балоце адна вядзьмарка, злая вядзьмарка гэтая была. І што яна ўдумала зрабіць? Яна ўзяла і загаварыла гэты вірнік. Яна на речках зналася. Загаварыла гэта, значыцца, на вірнік, а сам вір узяла і заткнула гарошынаю. І ўсё. І возера ўсё знікла, высохла. І засталося толькі два балотцы. Адно звалі балотца Хало, а другое балотца звалі Пена. Ну, а месца гэтым месце так і называлі Холопіна. І вось, калі паміж двух гэтых балотц пасяліліся людзі, і ўзнікла паселішча, то гэтае паселішча так і назвалі Холопенічы. І вось у гэтым, панове, ёсць, канешне, праўда, таму што некаторыя сцвярджаюць, што назова Холопенічы мае скіфскія карані, што хало азначае як бы вада возера, а пея гэта азначае рака. І, дарэчы, вось тут менавіта ля Холопеніч бярэ пачатак рака Эса. Так што, мусіць, баба Рузеля казала праўду. Але вось некаторыя кажуць, што назова гэтага мястэчка пайшла ад слова «халоп». І вось дзед Зміцер мне распавёў такую гісторыю. Кажа, што калісьці, недзе там далёка на ўсходзе, быў вельмі злы пан жыў. І вельмі здзекаваўся ён са сваіх падданых, з людзей гэта. І аднойчы нават па яго загадзе была забіта адна дзяўчына. І тады яе муж, які быў кавалём, сабраў, значыцца, хлопцаў смелых, і ўзялі яны гэтага гада і забілі таксама на смерць. Ну, а аднавяскоўцы ўсе людзі пабаяліся, што іншыя паны гэтыя злыя збяруцца і знішчаць гэтае іхняе паселішча, пазабіваюць іх. І ўцяклі адтуль, і прыйшлі сюды, ім тут спадабалася. Ну, і пачалі яны тут хаткі сабе будаваць, ды жыць. Ну, і людзі нашы ўжо пытаюцца ў іх, а хто вы такія, а скуль вы, гэта значыцца, прыйшлі до нас. Они говорят: о, сами меня местные, пан наш забиты, а живем мы сами по себе, холопы мы. Ну, і тады гэту іхнюю вёсачку, якая з'явілася, так і пачалі называць Холопенічы. І гэтая гісторыя таксама, панове, праўдзівая, таму што у нас, у Вялікім княстве Літоўскім, ну, на Беларусі, ніколі халопаў не было. Іх проста не існавала. А ў нас залежных людзей ад феадала, ад пана, ну, называлі альбо чэлядзь, альбо чалавек нявольны. Так што, калі з усходу сюды прыйшлі халопы і вось тут пасядзеліся, то зусім верагодна, што іх, магчыма, так паселішча і назвалі Холопенічы. Ну, у нас жа народ такі добры, гасцінны. Прыходзьце, жывіце, абы не кралі. Энцыклапедычная даведка. Халопы. Асабіста залежныя ад феадалаў і найбольш эксплуатуемая частка насельніцтва ў Расіі. Халопы ў Расіі існавалі аж да пачатку 18 стагоддзя. Па сваім прававым становішчы набліжаліся да рабоў. Тэрмін «халоп»
ужывалі для абазначэння розных катэгорый залежнага насельніцтва. Паводле рускай праўды поўнымі халопамі станавіліся палонныя, самазапраданыя пры сведках, тыя, хто ажаніўся з халопкаю, свабодныя жанчыны, што ажаніліся з халопамі, дзеці халопаў, даўжнікі. Уладальнікі маглі распараджацца халопамі, як хацелі. Маглі забіць, прадаць, аддаць за даўгі. Уладальнік нёс адказнасць за ўчынкі халопа, знявагу вольна чалавека, кражу і гэтак далей. Асноўная частка халопаў працавала ў сельскай гаспадарцы. У Расіі ішоў працэс зліцця халопаў з асноўнай часткай насельніцтва. Ну вось таму людзі уцякалі адтуль сюды. Рыба шукае дзе глыбей, а чалавек шукае дзе яму лепей. Ну, я не ведаю, калі тут з'явіўся першы чалавек, але вось у летапісах халопінічаў згадваецца аж у 1451 годзе. Хаця некаторыя гісторыкі кажуць, што згадваецца і яшчэ раней, у 1435 годзе, калі вялікі князь Жыгімонт Кейстутавіч падараваў халопінічы Міхалу Кежгайлу. Ну, все роўна, як бы там ні было, але гэтаму мястэчку панства ўжо больш за 500 гадоў. І думаю, што калі пакапацца добра ў архівах, то ўзрост халопініч можа і павялічыцца. Кежгайлам халопініч належалі аж да сярэдзіны 16 стагоддзя. А калі памёр апошні прадстаўнік па мужчынскай лініі кежгайлаў, то халопінічы паміж сабой падзялілі, ну, амаль пароўну, гэта завішшы і шэмяты. Ну, пасля яны яшчэ не аднойчы пераходзілі з рук у рукі. Тут уладарыў і князь Андрэй Вішнявецкі, і паны Дарагастайскія, Валатковічы, Петро Нонхар, Даніэль Нароўнік. Як яны тут сябе паводзілі, любілі яны гэтыя мясціны ці не? Аб гэтым нават маўчаць гісторыкі. Гісторыкі кажуць, што гэтыя мясціны спадабаліся аднаму вельмі добраму чалавеку. Ну, ён і пачаў іх як бы скупляць у розных гаспадароў, ну, зводзіць гэтыя землі да кучы. Ну, і вось у 1620 годзе халопінічы сталі належаць харужаму аршанскага павета Мікалаю Млечку. Мікалай Млечка тады яшчэ быў на самым пачатку, як бы так, скажем, службовай лесвіцы. Ну, а каб рухацца па гэтай лесвіцы, ну, самі разумееце, трэба ж там і начальства ў госці запрасіць, ну, на паляванне з імі там з'ездзіць, на рыбу з імі схадзіць. Ну, і Мікола будуе ў халопінічах сабе цудоўны дом. А паколькі ён яшчэ быў і шчыры каталік, то ён тут будуе яшчэ касцёл, кляштар і запрашае нават сюды манахаў-кармелітаў. Мікалай Млечка вельмі добра падымаўся па службовай лесвіцы, і ён вось тут нават стварыў маёнтак з цэнтрам у халопінічах. А калі ён памёр, халопінічы перайшлі да ягонай дачкі Яўхініі. Яна была пабрана шлюбам з Гедеонам Халецкім. І вось яны пры існуючым тут ужо кляштары кармелітаў будуюць і кляштар дамініканцаў. Іхнюю справу працягвае і сын іхні, Дамінік Халецкі. Таксама дае шмат грошай манахам, і вось халопінічы ў гэтым краі становяцца цэнтрам каталіцтва. Але сапраўдны росквіт гэтае мястэчка набывае пры панах Храптовічах, якія гэтыя маёнтак набылі ў Халецкіх. І вось у 1766 годзе уладаром халопінічаў становіцца канцлер Вялікага княства Літоўскага Іяхім Храптовіч. Іяхім Храптовіч, панове, гэта быў вельмі вядомы чалавек і неардынарны свайго часу. Ён задоўга яшчэ да аграрнай рэформы ва ўсіх сваіх маёнтках адмяніў усялякую паншчыну. Так што ў халопінічах сяляне працавалі толькі самі на сябе. Ідзеш да пана, добра працуеш, і пан табе за гэта вельмі добра плоціць. Так што тыя, хто працаваў, тыя і жылі добра. Ну, а хто ленаваўся, ды ў карчме зранку да вечара сядзеў, ну, тут, ну, адкуль у гультая грошы возьмуцца. Іяхім Храптовіч вельмі любіў сваю землю, любіў гэты вось край і дбаў для люду гэтага края. Ён недзе напрыканцы 18 стагоддзя вось тут у нас на Беларусі стварае адукацыйную камісію. І вось гэтая адукацыйная камісія была як бы правобразам першага ва ўсёй Еўропе дзяржаўнага міністэрства адукацыі. На той час у школах больш быў уклон такі, скажем так,
рэлігійны. А вось у школах, створаных Храптовічам, якія падпарадкоўваліся гэтай адукацыйнай камісіі, там дзетак вучылі больш карысным і практычным для жыцця навукам. І вось адну з такіх школ, адну з першых такіх школ ён пабудаваў вось тут у Халопінічах. Дарэчы, школ у нас такіх на Беларусі было ўсяго толькі 6. Пры графу Храптовічу Халопінічы пачалі называць халопініцкім графствам. І я вам скажу, што гэта мястэчка адпавядала графскаму тытулу. Вось мы просто прывыклі, што нам казалі, што графства гэта недзе там у Італіі, гэта недзе у Францыі, Германіі, а вось у нас на Беларусі былі свае графствы. І вось Халопініцкае графства, у яго ўваходзіла 2 мястэчкі, 33 вёскі, 6 застенкаў. Тут жыло больш за 1000 чалавек. І было вельмі шмат каменных пабудоў. Гэта і школа, пабудавана Храптовічам, якая складалася з 3 каменных будынкаў. Гэта і больніца, пабудавана Храптовічам. А таксама тут знаходзіліся уніяцкая царква, касцёл, 2 кляштары, ну і, канешне ж, цудоўнейшы палац Храптовічаў. У 1772 годзе адбываецца першы падзел Рэчы Паспалітай, і частка Беларусі ўваходзіць у склад Расійскай імперіі, але вось Халопінічы засталіся ў складзе Рэчы Паспалітай. І паколькі Халопінічы тут былі даволі такім вялізным мястэчкам у гэтым краі, то яны становяцца цэнтрам павету. І вось тут адбываюцца розныя судовыя справы. Тут праводзяцца сеймікі, сюды з'язджаецца ўся халопініцкая шляхта. Ну, а яшчэ ў 1777 годзе граф Храптовіч ад караля Рэчы Паспалітай Аўгуста Панятоўска дабіваецца грамату на правядзенне ў Халопінічах кірмашоў аж 2 разы на год. Ну, дарэчы, кірмашы праводзяць і сёння. Але, канешне, гэта ўжо не тыя кірмашы, і адбываюцца яны тут, ну, нашмат разоў часцей. Пасля мястэчка атрымлівала яшчэ неаднойчы розныя прывілеі, якія садзейнічалі росквіту Халопініч, але адбыўся другі падзел Рэчы Паспалітай, і Халопінічы ўвайшлі ў склад Расійскай імперіі. Ну, тут новая дзяржава, новая ўлада, новыя законы. Сялян адразу зрабілі прыгоннымі, чаго раней ніколі не было. Граф Храптовіч пакінуў сваю радзіму, адышоў ад усіх спраў і з'ехаў у Варшаву, дзе ў 1812 годзе і памёр. А вось тут, у 1812 годзе адбываліся ваенныя дзеянні, ішла вайна з Напалеонам. І вось калі Напалеон ішоў на Маскву праз Беларусь, то Халопінчак бы засталіся ў боку, ён не заходзіў сюды. А вось калі французы ішлі назад, уже адступалі і іх гналі рускія войскі, то рускі граф Вітгенштейн вось тут у Халопінчах зрабіў сваю штаб-кватэру. І адсюль ён пасылаў свае атрады супраць французаў, і адсюль з Халопініч ён кіраваў адной з
са значных бітваў, якая адбылася вось тут недалёка ад Халопеніч. І вось падчас гэтай вайны 1812 году згарэла палова мястэчка, і тады ж згарэў і славуты палац Храптовічаў. Ну, пасля вайны мястэчка пачало адбудоўвацца, з цягам часу пачалі працаваць уже і цагельня, вінакурня, сінагога, царква уніяцкая і касцёл. Дарэчы, вось з касцёлам пачаліся тут праблемы, таму што дзяржаўная рэлігія ў расійскай імперіі гэта было праваслаўе. Ну і таму халопеніцкіх каталікоў пачалі пераводзіць таксама ў праваслаўе. Ну, але касцёл не зачынялі, касцёл дзейнічаў. І тут пачаліся лісты слацца рускаму цару, такія накшталт, што халопеніцкі касцёл вельмі небяспечны, таму што людзей хаця перавялі ў праваслаўе, яны ходзяць у праваслаўную царкву, але заўсёды у нядзелю і на вялікія святы яны наведваюць касцёл. І вось пасля паўстання 1831 году халопеніцкі касцёл, старажытная школа і кляштар дамініканцаў былі зачыненыя. Але вось у 1905 годзе касцёл удалося аднавіць, і ён пачаў дзейнічаць, але толькі да 1930 году. Падчас савецкай улады касцёл быў зачынены, яго перарабілі ў сельскі клуб, дарэчы, сельскі клуб у старажытным касцёле, які быў пабудаваны ў 1700 годзе, знаходзіцца тут і па сённяшні дзень. Першая праваслаўная царква ў Халопенічах была драўляная. А вось пасля паўстання Кастуся Каліноўска дзяржава выдала грошы на пабудову цаглянай царквы. Асвечаная гэтая царква была ў гонар Успення Пресвятой Богородицы. Царква была вялізная, з двумя купаламі і са званіцаю на 7 званоў. Але вось падчас савецкай улады не мінуў лёс касцёла і царкву, таму што новай уладзе было ўсё роўно. Каталікі, праваслаўныя, уніяты, у іх была свая рэлігія. Яны вось тут у царкве зрабілі проста звычайны склад. Але падчас Другой сусветнай вайны, дзякуючы, кажуць, нашым беларускім партызанам, у царкве аднавілі богаслужэнні. Але калі наступала Чырвоная армія, то артылерысты ўбачылі, што купалы у царквы высокія, царква высока на гары, і падумалі, што могуць залезці немцы, пачалі страляць па гэтай царкве. І да нашых дзён захавалася вось такая. Вось тут, у гэтых сценах, не адно пакаленне мясцовых жыхароў прымала хрост, вянчалася. Сюды яны прыходзілі і каяліся ў сваіх грахах, прасілі прабачэння.
Тут яны маліліся за сваіх памёрлых родзічаў і за тых, хто загінуў за бацькаўшчыну. 15 гадоў назад у Халопінічах была пабудавана новая вось гэтая праваслаўная царква. Думаю, што хутка тут адбудуюць, адновяць і старажытны касцёл, таму што ў гэтым мястэчку заўсёды жылі ў адной сям'і разам і каталікі, і праваслаўныя. І вось адзін са знакамітых людзей Халопініч пасля пісаў, што я нарадзіўся ў сям'і, дзе былі католікі, праваслаўныя і уніяты. Мы спачатку ішлі ў царкву, дзе служба пачыналася крышку раней, а пасля, калі служба там сканчалася, то ўсе разам выходзілі з царквы і ўвесь люд ішоў да касцёлу. А на вялікія святы крэсны ход ішоў з царквы, насустрач яму ішоў з касцёла, яны сустракаліся, аб'ядноўваліся і далей ішлі усе разам. І вось звалі гэта хлапца, які нарадзіўся ў такой сям'і, які хадзіў на такія святы, Адам Богданович. Гістарычная даведка. Богданович Адам Ягорович. Нарадзіўся 25 сакавіка 1862 года у мястэчку Халопінічы. Беларускі этнограф, гісторык культуры, мемуарыст, бацька паэта Максіма Богдановича. У 1882 годзе скончыў нясвіжскую настаўніцкую семінарыю. У тым жа годзе уступае ў групу народавольцаў Мінска. Уваходзіць у кіруючы склад мінскай арганізацыі «Народная воля». На працягу 3 гадоў вёў прапагандысцкую работу ў вёсках. Пасля пагаршэння здароўя адыходзіць ад рэвалюцыйнай дзейнасці. Пераязджае ў Гродна. З 1896 года жыве ў Ніжнім Новгарадзе. З 1907 у Яраслаўлі. Загадчык навуковай бібліятэкі. Выкладчык гісторыі і культуры ў мастацкім тэатральным тэхнікуме. Збірае фальклорна этнаграфічны матэрыял, аўтар артыкулаў па праблемах адукацыі, літаратуразнаўства, тэатральнага мастацтва. Надрукаваў мемуары аб гісторыі партыі «Народная воля», успаміны пра сына Максіма, пра Максіма Горка, Фёдора Шаляпіна. Вёў перапіску з Якубам Коласам, з Мітраком Бядуляй, Вацлавам Ластоўскім. Памёр 16 красавіка 1940 года на 78-м годзе жыцця. Адам Ягорович Богданович, бацька аднаго з лепшых паэтаў Беларусі, вельмі любіў свае родныя Халопінічы. І ён нават напісаў пра Халопінічы кнігу, але вось на вялікі жаль яна не выйшла ў друк. І ў Халопінічах не забываюць аб сваім славутым земляку. І на 135-годзе з дня нараджэння Адама Богдановича у яго родных Халопінічах яму паставілі помнік. Повеча ветры, да с моей сторонки рана, раненько, да с моей сторонки. Адам Ягорович вось тут у Халопінічах запісаў больш за 50 казак, расказаных яму ягонай маці і ягонай бабуляй. І вось пасля, па гэтых вось казках, жывучы ў Яраслаўлі, Максім Богданович, ягоны сын, вывучаў беларускую мову. І вось у сваіх успамінах Адам Ягорович піша, што ў кнізе «Вянок» нізка вершаў у зачараваным царстве Максімам напісана менавіта пад уплывам гэтых вось халопінічскіх казак. І вось калі б не было гэтых Халопініч, калі б не было у Максіма Богдановича такога бацькі, то і не было б у беларускага народа такого вялікага паэта. Адам Ягорович Богданович свае родныя Халопінічы у апошні раз наведаў у 1928 годзе. Ён сябраваў з Максімам Горкім, яны вялі ліставанне, і вось у адным з лістоў да Горка ён пісаў, што вы пішаце, што вы улюблёны ў Італію і італьянцаў. А вось мне здаецца, што гэта у вас усё ідзе ад галавы, а не ад сэрца. Ну, бо што такое Італія, што такое Рым, што такое Венецыя, гэта мёртвыя музеі, гатэлі, што такое Лондан, што такое Манчестер, гэта фабрыкі, дзе людзі вырабляюць, гандлююць, они жывуць сэрцам. А вось мае Халопінічы, гэта іншае, таму што там што ні крок,
то ўспаміны, якія кранаюць струны майго сэрца. Да пабачэння!